Лічыцца, што агонь упершыню быў выкарыстаны каля 1,7 мільёна гадоў таму. Аднак распальванне вагню з дапамогай крэменю або палачак працяглы і складаны працэс. У 5 стагоддзі кітайцы вынайшлі запалкі, і ўсё стала нашмат прасцей. Але бяспечныя запалкі вынайшлі толькі ў 19 стагоддзі. У нашы дні, каб распаліць агонь, трэба проста пацерці запалкавую галоўку аб падпаленую палоску. І гатова! Але прайшло яшчэ 1400 гадоў пасля вынаходкі, першым з'явіліся бяспечныя запалкі. Сёння запалкі гэта танна і хутка. Скрутак паперы падаецца ў машыну і праходзіць пад прасам, каб знізіць вільготнасць прыкладна да 5%. Машына для вырабу ўнутраных скрынак можа вырабляць 55 000 укладак на гадзіну за кошт высокахуткаснай высечкі, згінання, склейвання і фармавання. Хуткасць працэсу залежыць ад памеру ўнутранай скрынкі і шчыльнасці паперы. Машына выкідвае сфармаваныя скрынкі на істужачны канвейер з хуткасцю 1000 пакаванняў на хвіліну. Затым канвейер скідае пакаванні ў бункеры для захоўвання. Аўтаматычная сартавальная машына ўкладвае скрынкі ў адзін шэраг і размяшчае іх вертыкальна на канвеерах, падаючы ў машыну для фасоўкі. Папярэдне нарэзаныя ўкладышы падаюцца ў машыну для вырабу вонкавых скрынак. Высокахуткасныя штампы і разныя інструменты аўтаматычна згінаюць укладкі. Кладкі праходзяць праз ролікі, машына фармуе і склеівае квадратныя формы для запякання. Кожная ўкладка мае 2 накладкі. У прамысловым міксеры желацінавыя капсулы заліваюць хларатам калія. Желацін злучае сумесь у выглядзе запалкавай галоўкі. Для распушчэння желаціну дадаюць гарячую ваду, якая змешваецца з парашком калія. Затым у сумесь дадаюць гранулу дыаксіду крэмнія. Яны перашкаджаюць гарэнню. Сценкі міксера прамываюць вадой паводле меры памяншэння аб'ёму сумесі. Праз 40 хвілін, калі сумесь стане вадкай, дадаюць чырвоны фарбавальнік, а таксама іншыя склады, якія ўзмацняюць запалкавую галоўку. На лініі вытворчасці шын партыя расшчэпленай драўніны асіны праходзіць праверку і насычэнне фасфатам амонія. Шыны пракатваюцца па пластках, каб стрэсці рэшткі або адкіды. Затым яны праходзяць праз варштат, які адкідвае все малапамерныя або зламаныя трэскі. Цяпер трэскі трапляюць на лінію апускання запалак, дзе сталёвы стрыжань рухаецца па бясконцаму ланцужку. Падавальнік устаўляе ў гнёзды запалкавай стужкі больш 2 мільёнаў трэсак на гадзіну. Шыны пакрываюцца парафінам. Міксер прадухіляе зацвярдзенне сумесі на запалкавых галоўках. Запалкавы брусок апускае шыны і апускае галоўкі ўнутр. Праз 5 секунд запалкавы брусок падымаецца назад. І сумесь для падрыхтоўкі складу сцякае ў паддон для змешвання. Перш чым у яго патрапіць іншая частка запалкавага бруска. Пасля апускання запалкавыя брускі скочваюцца па ланцужку для сушкі. Ланцужок будзе падымацца і апускацца на працягу гадзіну, каб запалка цалкам высахла. Як толькі галоўкі высахнуць, гатовыя запалкі можна будзе пакаваць. Спачатку машына адпраўляе вонкавыя ўнутраныя пакаванні на паралельныя канвееры. На хуткаснай лініі машына можа апрацоўваць 500 скрынак на хвіліну. Гатовыя запалкі здымаюцца з запалкавай стужкі і фасавальная машына змяшчае іх у пакаванне. На гэтым этапе машына апрацоўвае 200 запалак в секунду. Машына ўстаўляе ўнутранае пакаванне ў вонкавую скрынку. Яна адкалібраваная такім чынам, каб запаўняць кожную скрынку за дадзенай колькасцю запалак. Гатовыя скрынкі паступаюць на пакавальны канвеер. Запалкі бываюць розных памераў, як вялікія, так і маленькія.
чалавек аб'яднаў адзін з самых магутных прыродных элементаў у малюсенькай скрынцы. Выдатная праца для такой яркай іскры. Агучыў Кудлаты, дзякуй за прагляд.